Пані, ви нешта згубілі. Иван Доминикович, откуль вы тут? На курсах. А ви, Павліна Вінцентовна? Так само приехала продолжить навучання. А дзе ж достали живые кветки сярод зімы? О, вакол такой пекнай паненкі ўсцюжу расквітаюць краскі. Як добра, што я вас сустрэў. Ёсць важная размова. Пані Паўліна, Паўлінка, я хачу прапанаваць табе, хачу спытаць, ці згодна ты... Что? Выканаць галоўную ролю ў маёй п'есе. Я напісаў п'есу і прысвяціў яе табе. І галоўная гераіня гэта ты, вельмі падобна на цябе. Я хацеў бы, каб ты выканала галоўную ролю ў гэтай пастаноўцы. Что ты, Янка? Не, я не акторка. Я гэтага не умею. Не кажы лухты, што трэба табе растлумачыць на рэпетыцыях. Я табе дапамагу. И затым я нацелую его. Ах, это что такое? Жыццё? Ну, тем больше я не могу выполнить эту роль. Ды чаму? Я не умею целоваться. Гэта вырашальна. Дарэчы, яшчэ год таму до знаёмства я бажала тебе зусім не таким. Я уяўляла себе паэта Купалу больш сур'ёзным, своеасаблівым бунтаром, правадыром. А ў жыцці ты, оказывается, фронтаваты ды гарэзны. Пан Янка, вам гэта не пасуе.